Самым лепшым, што можна зараз зрабіць для Алеся Бяляцкага, гэта сабраць 80 тысячаў подпісаў з патрабаваннем Лукашэнкі вызваліць Алеся Бяляцкага. Ну, гэтую навіну трэба чытаць з такім носам, з такім калпаком і щокі так намаляваць яшчэ трэба чырвоным. Тады гэта навіна будзе выглядаць адпаведна. Ось. І самае, што цікавае, гэтыя подпісы мусяць перадаць у беларускае консульства, каб яно патрапіла да патрэбных людзей. І ось, дарэчы, Дар'я Кірі улавіла ланцужок. Гэтыя 80 тысяч подпісаў плануюць перадаць у беларускае консульства, каб яны патрапілі куды? Патрапілі, канешне ж, у Беларусь. Як вы ведаеце, калі хто-небудзь за каго-небудзь, за якія-небудзь штукі падпісваўся, там ёсць імя, прозвішча і, калі я не памыляюся, нейкія рэгістрацыйныя дадзеныя. Прынамсі, рэгістрацыйныя дадзеныя краіны перабывання. І я не ведаю, якім трэба быць, назваць такіх людзей долбаёбамі, гэта пакрыўдзіць усіх долбаёбаў. Таму што трэба папросту быць адбітым на ўсю галаву, і не толькі галаву, а там ледзьве не да пят. Трэба быць адбітым чалавекам, каб надаваць свае ўласныя дадзеныя у 24-м годзе, і потым разумеючы, што гэтыя дадзеныя будуць пераданыя у будь-якую беларускую структуру. Неважна, там будзе гэта беларускае консульства, бо калі яно патрапіць у консульства, яно патрапіць у любую беларускую структуру. І я не ведаю, чым трэба карыстацца, чым, на што трэба спадзявацца, і якім чынам трэба ўвогуле, якія лагічныя сувязі трэба выбудоўваць у сябе ў галаве, каб займацца гэтай справай. Ну, займацца, ладно, займаюцца там якраз такі хутчэй за ўсё долбаёбы, якія папросту займаюцца папулізацыяй тых ці іншых рэчаў. Ось, а тыя, хто падпісваецца, гэта... Я не разумею гэтых людзей. І не то, што не разумею, я адмаўляюся разумець гэтых людзей. Таму што потым тыя ж самыя гэтыя людзі ходзяць там са сцяжкамі і так далей, кажуць, а ў нас палітвязні, у нас забіваюць, катуюць і па выдуманых артыкулах. Так вы ж, блядь, самі гэтых людзей здаеце. Вы здаеце сваіх знаёмых, сваіх блізкіх, сваіх родзічаў. Вы іх здаеце тым, што вы падпісваеце гэтыя ебанутыя петыцыі, якія анічога не вырашаюць, а нікога вызваліць не будуць здольныя. Вы пакідаеце свае прозвішчы, асабістыя даныя, дадзеныя праз гэтыя прозвішчы, асабістыя даныя знаходзяць тых знаёмых, хто у вас ёсць у Беларусі, знаходзяць тых, хто ёсць, у каго вы ёсць у кантактах, у тым жа кантакце, у сацыяльнай сетцы, у кантакце, праз тыя ж Mail.ru, Хуйл.ру і гэтак далей, усё, што ФСБшная вся гэта хуйня. Праз все гэтыя кантакты знаходзіць, з кім вы кантактавалі на тэрыторыі Беларусі, хто вашыя знаёмыя, родзічы і гэтак далей. Праз гэтых родзічаў знаходзіць там які-небудзь каментар Лукашенко підар, і ўсё, і гэта палітвязні. Вось у вас 80 тысяч долбаёбаў гэта ўсё падпісала, все гэтыя дадзеныя перадалі, і у кожнага, калі, ну, звычайна, маці і бацька, гэта ўжо як мінімум 2, плюс як мінімум 1 знаёмы, і вось ужо гэта памнажае на 3, і гэта 240 тысячаў людзей, умоўна кажучы, я перакананы, там больш, чым 240 тысячаў людзей, якія, дзякуючы 80 тысячам долбаёбаў на тэрыторыі Беларусі зараз знаходзяцца ў небяспецы. Але долбаёбы ж все роўна, яны ў Еўропе, яны ў бяспецы, ім все роўна, яны не збіраюцца ў Беларусь. Таму, ну,
Што ты ім дакажаш? Потым зато будзе нагода пахадзіць з якім-небудзь плакацікам па бяспечнай еўрапейскай сталіцы, пакрычаць «Жыве Беларусь» і твою фотку апублікуюць на Белсаце. І, мабыць, нават кароткі каментар пра тое, што ты распавядзеш потым, што у мяне знаёмую, якая там божы адуванчык, пасадзілі, знайшлі там і пасадзілі за каментар, які яна напісала у 20-м годзе, яшчэ ажно 4 гады прайшло, яна напісала, што рэжым Лукашэнкі павінен знікнуць, чым абразіла быццам бы прэзідэнта. І таму їй далі 4 гады хіміі. Ці 2 гады калоніі. Вось і гэта максімум, чаго могуць дасягнуць гэтыя людзі сваімі подпісамі.